Вітаю ўсіх, з вами зноў гісторык Андрэй Берастуцкі. Сёння 27 чэрвеня 2021 года, першы дзень, калі не спякотна, пасля 19 чэрвеня, калі пачалася хваля моцнай спякоты, рэкорднай для Беларусі. Раней такой спякоты не было. Было спякотна, як у больш позні час у Адэсе, Караліна-Бугасці, Затоцы. Таксама учора адбылася бура з ліўнем, залілі многія вуліцы Мінска, і не толькі ў Мінску, па ўсёй Беларусі. На жаль, ёсць інфармацыя, што адзін чалавек загінуў, на жанчыну патрапіла дрэва і забіла яе. Увогуле ёсць адчуванне, што вось апошні перыяд гэта такі перыяд экалагічных і тэхнагенных катастроф. З лета мінулага года ўжо не раз былі праблемы з сістэмай водазабеспячэння ў Мінску. За апошнія некалькі месяцаў трэснулі ці разваліліся некалькі мастоў, у тым ліку мост Печы-Барысаў, дзе я аднойчы здымаў відэа. І наколькі да гэтага мае дачыненне іншыя праблемы, крызіс, выкліканы каранавірусам у свеце, ці палітычны крызіс у Беларусі, тут пакуль казаць цяжка. Дакладных звестак не маю. Але вось ёсць адчуванне, што ўсё развальваецца паступова і праблем ўсё больш і больш. Але тым не меней, вось пасля моцнай спякоты ідзе лёгкі дожджык і ёсць нейкае адчуванне палёгкі пасля спякоты. Спадзяемся, што больш бур у бліжэйшы час не будзе. 27 чэрвеня 2021 года, Мінск.